На телеканалі «Білорусь-3» калейдоскоп культурних адмітностей і історичних фактів. Вітаю вас! Сьогодні 14 соковіка. Спинімося на найбільш цікавих подіях гэтай календарної дати. Почнемо з анонсування грандіозної опери, яку сьогодні представляє публіці Національний академічний Великий театр опери і балета Республіки Білорусь. Гаворка йде про оперу Миколая Римського-Корсакова «Царська невеста», яку на сцені Великого поставив режисер Михаил Панджавидзе. Дирижер-постановщик, заслужений діяч мистецтва у Республіки Білорусь Миколай Калятко. У спектаклі лауреаті 4-й національної театральної премії Білорусі у номінації «Лепший оперний спектакль» задійничені лепші артисти оперного театру. Уражують так само сценографія, костюми і світлове рішення. Переконайтеся у гэтым, завітавши сьогодні ввечері у оперний театр. У Національному центрі сучасного мистецтва Білорусі наладжена презентація фотопроекту Анастасії Абітковської «Квітки для Елджернана». Вистава уявляє собою серію фотографічних ілюстрацій до одноіменної книги Даніеля Кізе. Книга написана у вигляді дзённіка, який веде чоловік з особливостями розумового розвиття. Фотоздымки разом з головним героєм прогресируюць ад простых да складаных, ад выяў мягкіх, не ў фокусе да дакладных і ясных. У фотоздымках шмат важных, глыбока прадуманых, сімвалічных дэталяў. Увогуле вельмі цікавыя работы дэманструе публіцы маладая фотамастачка, пазнаёміцца з якімі можна да 18 сакавіка. Выступаць у беларускай сталіцы ў сакавіку для знакамітага сатырыка, гумарыста, філосафа свайго часу Міхаіла Жванецкага ўжо стала добрай традыцыяй, якую ён стараецца не парушаць. І вось прыхільнікі артыста дачакаліся чарговага яго прыезду ў Мінск. Уже сьогодні ввечері Михаил Жванецкий знов порадує мінську публіку своїм, не сумніваємося, блискучим виступленням. Його авторський вечір – завсюди імпровізація на зададену тему. А тема гэта – наше життя. Чарговая серія хронікально-документального цикла «Епоха» присвячена національному герою Білорусі, воєнному і політичному діячу Речі Посполітой, удільнику війни за незалежність США, організатору повстання у Польщі, Білорусі і Литві у 1794 році та Девушу Костюшку. Автору і режисеру програми Олегу Лукашевичу вдалося зняти унікальні документи, особистої речі, у тим ліку завяшчання та Девуша Костюшки. Здымки фільму відбувалися у Злучених Штатах Америки, Франції, Польщі, Швейцарії. У першчыню глядачы стануць сведкамі дэталёвага апавядання пра жыццё нашага славутага суайчынніка. Глядзіце праграму «Эпоха» та «Девуш Костюшка» заўтра у 12:40 на «Беларусь-3». Костюшку, магчыма, быў вядомы змест брашуры англійскага асветніка Томаса Пейна пад назвай «Здаровы сэнс». У ёй аўтар адстойваў натуральнае права кожнага народа на аб'яднанне і незалежнасць. Дакументальная алегорыя «Кругі раю» разгорнецца на сцэне Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі. Так называецца спектакль рэжысёра Юрыя Саламонова. У ім распавядаецца пра жыццё і смерць класіка беларускай літаратуры Янкі Купалы. У пастаноўцы разам з рэальнымі людзьмі існуюць і персанажы твору паэта. Сцэнічныя дзеянні дапаўняюць сапраўдныя дакументы той эпохі, газетныя публікацыі, лісты і нават пратаколы допытаў народнага паэта Беларусі. Выканаўца галоўнай ролі – акцёр Дзяніс Паршын, знешне містычна падобны на маладога Янку Купала. Акрамя каласальнай самааддачы, якой патрабуе гэтая роля ад акцёра, на сцэне з ім адбываецца нешта большае. Убачыць усё на свае вочы можна ўжо сёння ўвечары. Прыхільнікаў якаснай музыкі і выканальніцкага майстэрства запрашае Брэсцкая абласная філармонія. Сёння ўвечары тут адбудзецца выступленне лаўрэата міжнародных конкурсаў маскоўскай флейтысткі Елізаветы Баенічы. Канцэртная праграма называецца «Вясенняя мелодыя для флейты» і прагучаць у ёй творы Вільгельма Попа, Іахана Штрауса, Джона Ратера і іншых выдатных кампазітараў.
Да ўсяго у публікі будзе магчымасць наталіцца паэзіяй Нацана, Фета, Некрасава, Брусава, вершы якіх агучыць дэкламатар Дмітрый Кірпіч. На чарзе інфармацыя пра падзеі, якія адбываюцца ў свеце. У Парыжы адкрылася рэдкая выстава вядомага нідэрландскага мастака-жывапісца 17-го стагоддзя Яна Вермеера. У вазе гледачоў 12 работ геніяльнага майстра. Сярод работ майстра – астраном, каруначніца, жанчына з жамчужнымі каралямі. Убачыць у адным месцы на нашай планеце адразу 12 карцін Вермеера – гэта вялікая рэдкасць. Да гэтага часу лічылася, што Вермеера зрэдку меў зносіны з іншымі майстрамі і не выязджаў з Дэлфта, дзе жыў са сваёй сям'ёй. Аднак сёння погляды на гэта змяніліся. Творчасць Вермеера ўкладваецца ў кантэкст творчасці яго сучаснікаў. Гэта водбліск работ Герарда Тірбарха, Герарда Дау, Франца ван Мірэса і іншых мастакоў. Гэта яднанне і непакорлівасць маленькіх геніяў, якія прадстаўлялі змястоўныя сцэны з жыцця. Як і ў іншых галандскіх жывапісцаў таго часу, героямі карцін Вермеера былі звычайныя людзі. У кожным сюжэце вялікая ўвага нададзена дэталям. На выставе таксама прадстаўлены такія палотны, як гітарыстка, географ, малочніца і дама піша ліст са сваёй пакаёўкай. Магчыма, нам варта звярнуць увагу на карціну «Дама піша ліст» з-за яе абстрактнасці. Гэтая праца дае адчуванне адрыву ад манеры Вермеера. У ёй усё лёгкае і форма, і колер. Экспазіцыя, прадстаўленая ў Лувры, таксама ўключае 36 карцін нідэрландскіх мастакоў 17-го стагоддзя. Заўтра, 15 сакавіка, на тэлеканале «Беларусь-3» усіх прыхільнікаў сур'ёзнага музычнага мастацтва да тэлеэкранаў запрашае Наталля Бібікава. У чарговым выпуску яе аўтарскай праграмы «Тэатр у дэталях» гаворка пойдзе пра цудоўную пастаноўку Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь оперу «Кармен». Далучайцеся да прагляду ў 19:55. У галерэі «Ракурс» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі адбываецца выстава жывапісу беларускага і ўкраінскага мастакоў Фёдара Свістільніка і Александра Акуцыонка «Захаваны імгненні». Экспазіцыя прымеркавана да 25-годзе таварыства сяброўства Беларусь-Украіна і 203-й гадавіны з дня нараджэння ўкраінскага паэта і мастака Тараса Шаўчэнкі. Фёдар Свістільнік нарадзіўся на зямлі Тараса Шаўчэнкі, але ўжо 25 гадоў выкладае малюнак і жывапіс у Радашковіцкай школе мастацтваў. А Александр Аукцыонак – гэта яго таленавіты вучань. Выстава працуе да 31 сакавіка. «Восем любячых жанчын» – так называецца спектакль, на які запрашае беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр. Па жанры гэта іранічны дэтэктыў, і ў ім, як згодна з жанравай асаблівасцю, усё пачынаецца з забойства. Ахвярай стаў гаспадар дома, але хто і з-за чаго яго пазбавіў жыцця? У доме знаходзяцца толькі жанчыны, любячыя, але намнога здольныя дзеля дасягнення сваёй мэты. Падазрэнне падае адначасова на ўсіх і на кожную паасобку. Фінал дзейства акажацца больш, чым непрадказальны. Перажыць гісторыю з нечаканым канцом можна сёння ўвечары. У калейдаскопе адметнасцей сённяшняй каляндарнай даты ўзгадаем значныя гістарычныя падзеі і славутых асоб, якія нарадзіліся гэтым днём у розныя гады. У гэты дзень у 1902 годзе нарадзіўся народны артыст СССР, лаўрэат дзяржаўнай прэміі СССР, акцёр і рэжысёр Павел Малчанаў.
Акцёрскому майстерству навучався у Беларускай драматычнай студыі ў Маскве. Пасля ўзначальваў Віцебскі тэатр імя Коласа, пазней быў залічаны ў трупу сталічнага Купалаўскага. Цікава, што Уладзіміра Леніна Павел Сцяпанавіч увасобіў на сцэне ў розных пастаноўках аж 4 разы. У фільме «Незабыўны 1919 год» таксама запомніўся выкананнем ролі правадыра. Іграў у спектаклях па п'есах Шэкспіра, Чэхава, Гоголя, Купалы, Коласа. Запомніўся ў карцінах «Гатэль Савой», «Масква, Генуя» і іншых фільмах. У гэты дзень у 1931 годзе нарадзіўся народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі. Пасля заканчэння Беларускага тэатральна-мастацкага інстытута працаваў у Рэспубліканскім тэатры юнага гледача, у тэатры імя Янкі Купалы. Павел Піліпавіч сыграў мноства выдатных роляў па творах беларускай, рускай і сусветнай класікі. Гэта ролі ў тэлеспектаклях «Мудрамір», «Ажаніцца, не журыцца», «Рэвізор», у знакамітых серыялах «Плач перапёлкі», «Дзяржаўная граніца». Дзякуючы непаўторнаму таленту, Павел Дубашынскі быў любімым акцёрам рэдэ-рэжысёраў. У фондах беларускага радыё захоўваецца шмат спектакляў з яго ўдзелам. Зараз у сталіцы, у Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва Рэспублікі Беларусь, адбываецца выстава «Чысціня і гігіена». Праект прысвечаны працэсу ачышчэння ад лішняга. Куратар выставы Марта Шматава раскажа пра падзею падрабязней. Дзень добры, Марта. Назва праекта «Чысціня і гігіена» мне падаецца здольна выклікаць усмешку ў абывацеля. Якой вам бачыцца першая рэакцыя гледача на выставу? Гэта ж добра, калі нешта выклікае усмешку. І цікавасць да выставы яна пачынаецца з назвы. Нашы гледачы сутыкнуцца на выставе не з гігіенай на фізічным узроўні, а менавіта з паняццем чысціні, якое даўно ўжо ніхто не абмяркоўваў у грамадстве. І мы разглядаем яго вельмі шырока, амплітуда ад таго, дзе чысціня успрымаецца як стэрыльнае нешта, магчыма нават мёртвае, пустое. Тое і да той кропкі, калі чысціня выглядае як ідэал недасягальны, нешта ачышчальнае, узнёслае, і гэтак жа і з гігіенай. Праект прысвечаны працэсу ачышчэння ад лішняга, і ў ім роля, як бы мовіць, санітараў адведзена выключна жанчынам-мастачкам. Чаму? Мы вспоминаем, что 8 сакавіка – это международный день борьбы женщин за свои права задним планом. И я думаю, что існует такой стереотип, что, звичайно, чистенью гигиены и іншими видами прибирания займаются у нас женщины. Так вот, на этот раз мы протягиваем эту тему, але займаемся совсем іншими питаниями, питаниями у сферы понятия. Жанна Капуснікова, Вольга Сазыкіна, Марта Шматава, Таццяна Радзівілка і іншыя аўтаркі. Усе яны творча досыць розныя. І ўсё ж, безумоўна, не выпадкова, што менавіта гэты 11 мастачак аб'ядналіся ў адзін праект. Не гледзячы на тое, што ўсе праекты ствараліся па асобку, мы ўбачылі самі, калі ўжо пачалі праяўляцца гэтай тэмы, што паміж імі, між волі, узніклі свае асаблівыя ўнутраныя дыалогі. І ў гэтым сюрпрыз. І ў гэтым цікавасць нашай выставы. Напрыклад, цалкам нечакана, што тры мастачкі маюць справу з тэмай вады, прычым падыходзяць з розных бакоў да гэтай тэмы. Некаторыя мастачкі выказаліся на тэму мастацтва. Што такое чыстае мастацтва? Што такое мастак грамадстве? Ці патрэбны ён? Ці не з'яўляецца ён смеццем? Як рыхтаваліся самі аўтаркі да праекту і ці ставіліся перад імі пэўныя ўмовы? Не, прынцып быў такі, што спачатку абмеркавалі агульную канцэпцыю, а потым кожная мастачка мусіла знайсці ў межах гэтай канцэпцыі сваю тэму. А ці мусіць быць нейкі даведнік, своеасаблівы праваднік па праекце для наведвальнікаў? Кожная мастачка напісала канцэпцыю сваёй выставы, дзе яна выклала свае думкі, свае ідэі, што яна ўвогуле хацела данесці да грамадства. Ну а па-другое, самі творы, праекты, канешне, гавораць самі за сябе. Дзякуй, Марта, і да новай сустрэчы. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь 3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!